Зачитаю вам з великим гонором віншаванне з Днем волі для беларусаў Паўночнай Амерыкі ад камандзіра полка імя Кастуся Каліновскага Павла дядзькі Шурменя. Але пра гэта некалькі словаў ад мяне самого. Полк Кастуся Каліновскага – гэта адно з самых вядомых вайсковых падраздзяленняў беларускіх добраахвотнікаў, якія з самого пачатку паўнамасштабнага узброенага уторгвання у 22 годзе разам з украінскімі ваярамі гераічна змагаюцца з нашым агульным ворагам – імперскай і захопніцкай Расіяй. Беларускія добраахвотнікі ПКК і іншых падраздзяленняў – гэта сумленне сучаснай беларускай нацыі і наш з вами гонар. Калі б не было беларускіх падраздзяленняў, як ПКК, то беларусы ва ўсім цывілізаваным свеце успрымались бы як саўдзельнікі злачыннай расійскай агрэсіі. Беларускім добраахвотнікам ва ўкраіне вельмі важная ідэалагічная, маральная і фінансавая падтрымка усіх беларусаў. І наша у тым ліку. Таму будьце актыўнымі ў паблік-медыа, расказвайце ўсім навакол пра нашых беларускіх герояў, добраахвотнікаў і удзельнічайце ў фінансавай падтрымкі, калі ў вас ёсць магчымасць для гэтага. Беларускія дыяспоры Паўночнай Амерыкі і іншых краін свету з самого пачатку паўнамасштабнага ўторгвання увесь час аказваюць падтрымку нашым ваярам ва ўкраіне. Прыклад, тот же Павел дядзька Шурмей, які ў 22 годзе США паехаў змагацца з Расіяй ва ўкраіну. Перад ад'ездам беларусы Нью-Йорку і Нью-Джерсі купілі і забяспечылі Павла ўсім мінімальным неабходным – бронікам, шлёмам і іншымі рэчамі. Іншы добры прыклад – гэта беларусы Канады, якія ўвесь час аказваюць маральную, матэрыяльную і фінансавую падтрымку для ПКК. У 23 годзе сабралі грошы, купілі і перадалі ў полк некалькі тракаў. Беларускія ваяры вам всем вельмі ўдзячны за вашу дапамогу. Але барацьба з захопніцкай Расіяй ва ўкраіне працягваецца. І нам нельга спыняць нашу падтрымку. Некалькі месяцаў таму я сам асабіста ездзіў ва ўкраіну і наведваў адзін з БПЛА падроздзелаў батальёна «Волат» у Запорожжя. Я там был некалькі тыдняў, сустракаўся і размаўляў з беларускімі ваярамі і нават дапамагаў ім уладкоўваць памяшкання для зборкі дронаў. Ёсць такая праграма «Бусел» ці беларускі дрон, дзе нашы хлопцы самі распрацоўваюць, купляюць за свае грошы запчасткі ў інтэрнэце і на радыёрынку, збіраюць, выпрабоўваюць інавацыйныя мадэлі дронаў. Я сам бачыў, як ім не хапае сродкаў і як ім патрэбная матэрыяльная падтрымка. Давайте зараз я вам зачитаю віншаванне ад камандзіра ПКК. Шановныя суайчыннікі, беларусы Паўночнай Амерыкі, мы живем у вельмі непросты перыяд гісторыі не толькі для нашай краіны, але і для ўсяго чалавецтва. У 1918 годзе Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчалася таксама у вельмі складаных геапалітычных умовах, але гэтая падзея заклала падмурак для будучай вольнай Беларусі. Сёння у нас на вачах зноў адражаецца і нарощвае моц расійская імперская ваенная машына. Яна хоча паглынуць і знішчыць украінскую дзяржаўнасць. Калі гэта адбудзецца, відавочна, наступнымі ахварамі стануць еўрапейскія краіны – Літва, Латвія, Эстонія, Польша і гэтак далей. Сёння мы з непакоем назіраем за пэўнымі геапалітычнымі зменамі ў свеце, якія могуць паскорыць гэты працэс. Еўрапейская цывілізацыя павінна разлічваць на ўласныя сілы. Але мы, беларусы,
дзе б не знаходзіліся, павінны памятаць пра нашу радзіму, якая апынулася ў складанай сітуацыі. Беларусь сёння знаходзіцца фактычна ў закладніках Пуціна. Ягоны сатрап Лукашенко намагаецца далей сядзець на двух крэслах паміж Западам і Усходам, але відавочна, што ён застаецца лаяльны Крамлю. Трэба разумець, што лёс беларусаў у руках саміх беларусаў. Ніхто за нас, нашу краіну не павядзе да дэмакратычных зменаў, да свабоды і незалежнасці. Мы, ваяры палка імя Касцюся Каліновскага, у 22 годзе ўзялі ў рукі зброю, бо зразумелі, што без вольнай Украіны не будзе вольнай Беларусі. Мы набываем тут таксама баявы досвед, які можа дапамагчы нам у змаганні за нашу краіну і ў пабудове новых нацыянальных узброеных сіл Рэспублікі Беларусь. Сёння мы успамінаем бацькоў заснавальнікаў ВНР, слуцкіх ваяроў, нашых загінулых пабрацімаў каліноўцаў. Іх барацьба і ахвяры не былі дарэмнымі. Крок за крокам мы прыйдзем да нашай мечты, вольнай Беларусі. Мы безмежна удзячны дыяспарам за падтрымку беларускім добраахвотнікам ва ўкраіне. Вы наш надзейны тыл. З днём волі, разам на пераводе. Жыве Беларусь!